Ляжыш і квохчаш. Хе. Эх. Ох. Пане Заблоцкі, хутка свята, а на душы неяк не светла. Постную куццю яшчэ неяк адбудзем. Рэпа ж ёсць. А што будзем на заўтра рабіць? Што за каляды без каўбас, сала ды шынак? Ох, доля, доля горкая. Маўчы, пане. Даў Бог хлеба, дасць і да хлеба. Лепей, во, пане, давай, это, дапамажы. Трэба стол падрыхтаваць, накрыць накрухмаленым абрусам, схадзіць прынесці сена на яго. Як і мае быць, сена, каб наступны год пражыць у шчасці і дастатку. О, пане Заблоцкі, як гэта патрэбна! А што, пане, у нас ёсць сем постных страў. Рэпа печаная, рэпа смажаная, пражаная, салата з рэпы, рэпныя грыбы, рэпныя гарэхі і, як вядома, куцця з рэпы. О! Эй! Мароз, мароз, ідзі куццю есці! Зараз іду. Ой. Што? Гэта нам прымроілася? Ага, пэўна, дрэва у садзе трэснула. Ага, ну добра. Ой, заўтра калядоўшчыкі прыйдуць. Ах, шкада, што няма каўбасы, каб у мех ім упіхнуць. Вось бы святы Мікола. А што святы Мікола? О, каб пад ёлку што-небудзь паклаў. Да ты, пане Кубліцкі, зусім здзіцянеў. Такія цуды толькі ў дзяцінстве адбываюцца. Ну і няхай сабе. Вось ды каб вярнуцца хоць на дзянёк у дзяцінства, хаця б у калядную ноч. Ой, што не кажы, пане Кубліцкі, а жыў я добра, што клёцка ў масле качаўся. Не буду хваліцца, але ў маім маёнтку ўсё было лепшае, чым у іншых. А коні ў мяне былі такія, што сам князь Міргайла, зямля яму пухам, зайздросціў. Памятаю, быў у мяне жарабец, агонь, а не жарабец. Такі быў аграмадны, што ў стойла, бывала, не мог праціснуцца. Дык ён тады як разгоніцца і ў дзірку пад дзвярыма. Шусь! Пане, дык гэта, можа, сабака быў, а не жарабец? Ну, а калі і сабака, дык што з таго? Мае сабакі таксама былі самыя брахлівыя ў акрузе, а свінні мае былі самыя тлустыя. І вада у маёй студні была самая, ох, макрэйшая, чымсьці у каго з суседзяў. А моя брычка бывала з чыстага золата, дарма што праіржэвача крышачку бывала. Ой, бывала, што і карова кукавала, а цяпер і зязюля не каркае. Паслухай, пане Заблоцкі, што я табе распавяду. Я, вядома, не меў стайні ды псярні, зато я выпісаў сабе з Парыжу адмысловага кухара. Той мусью гатаваў мне штодзень новую страву. Ужо што ён толькі не вымышляў, як толькі не круціўся, каб дахадзіць мне і маім гасцям. Ага, хвалілася кабыла, што на грэблі гаршкі пабіла. Чулі мы пра панскае баляванне. Гэта выпадкова не пан Кубліцкі князю Міргайлу, зямля яму пухам, частаваў аўсом, а князева коня смажанымі качкамі. Несорамна пану такое казаць. Хіба пан не ласаваўся ў мяне мядзвежаю шынкаю, а? Калдунамі з жайцяцінаю, а? Пірагамі з дзічынаю? Забыўся, як аплятаў бульён, сальцісон, шампіньён, савіньён ды міль-пардон, а? Яшчэ мой кухар гатаваў вужыную яешню, верашчаку з мушыных хвастоў, ціснуў чарвяковае масла, засмажваў цэлага каня і саліў на зіму апельсіны. Мой кухар, бывала, возьме моху, чартапалоху ды ўсякага іншага патроху, перамешае з камарынымі лапкамі, палье зверху жабурыннем, і атрымоўваецца улюбёная салата пана Заблоцкага. Тьфу ты! Чаго плюешся? Сам топтаў гэтую страву, што за вушы не было як адцягнуць. Ой, не кажы пра гэта. Ай, бо цяпер у жываце бурчыць, як прыгадаю. О, глянь там, паночку, хто там ідзе? Ага. Калі ласка. О. Дзень добрый, добрый вечер у хату добрым гаспадарам. О, сядай до нас, Параска. Сёння куцця калядная. Адведай во нашых страў з рэпы. Дзякую, паночкі, дзякую, але не магу у вас застацца, прыйшла павітацца і выпраўляюся ў свет свайго жениха шукаць. Была я ў Смаргоні на рынку, карову аддала ў добрыя рукі. Эх, усё роўна даіцца перастала. Адразу купілі за 3 талеры. Ну, я там, а там я спаткала шмат народу. І пастрыгач мне это сустрэўся, абскуб мяне, халера, а яшчэ казаў, што па апошняй французскай модзе пастрыг. Халера яго бяры. Пасля сустрэла я цыганку. І яна мне расказала, за каго я замуж пайду. І за каго? Кажа, чакае цябе, красуня, далёкая дарога і вялікія турботы. Але дарма, бо пойдзеш замуж за цара Максімільяна. Схапіла талер і знікла. А што гэта за цар? А? А пярун яго ведае. Дык слухайце яшчэ. Іду далей па рынку, і раптам чую пранізлівы голас. Просим до нас у театр! Только одно представление! Смургонские гутники показывают про цара Максимилиана и его сына Адольку. Я, як пачула імя такія, дык адразу кінулася на гэты голас. Аддала апошні талер і трапіла ў цесную хату. Людзей набілася, што селядцоў. Ведаеце, Адолька дык больш мне падабаўся, як той фіцмаршал. Але Адолькаў лёс склаўся не лепшым чынам. Ён не слухаў бацькі, за гэта яму цар Максімільян загадаў адсекчы галаву. Прадстаўленне канчаецца, цар Максімільян і рве на сабе валасы, бо шкада яму безгаловага сына Адольку, а потым адчэплівае сабе бараду і выходзіць з хаты. А я кажу: «Куды? А жаніцца?» Гэты цар, як зірнуў на мяне, як закалаціўся і хадалы! Згубіў нават карону. Дык я яе знайшла, от зараз нашу, каб не згубіць. Чаго глядзіце? Што з вами? Гэта ж я, вашая служка Дрыпа. Ну і гісторыю ты нам рассказала. Не, дзеўка, болей нікуды мы цябе не пусцім. Будзеш у хаце па гаспадарцы займацца. Эй! Да хаты я не пайду, а пайду я у белы свет свайго жаніха шукаць, што ўцёк ад мяне, цара Максімільяна. Ужо выбачайце, такая моя планіда. Э, пачакай, Параска! Фу. Вось дык тэатр. Я заўсёды казаў, у тэатры бывае ўсё. Але каб такое? А я, пане, нікуды не пайду. Ці ж я змагу без цябе пражыць хаця б тыдзень? Разам ебнем у адзін дзень, як у старых кнігах пішуць. Ты весялей ты, пане Кубліцкі, вышэй нос трымай. Заўтра будзем варажыць, хто раней ажэніцца. О, а цяпер ужо спаць пойдзем. Ну, добра, пане Заблоцкі, дабранач. Дабранач, пане Кубліцкі. Ой. О, о, да-да. О, о. М. Усё. Ой, пане Кубліцкі, ці бачыў ты гэта? А дзе мы з табой апынуліся? Ой, ці то мне сніцца, ці не? Нейкі тэатр. Ага, хіба што батлейка. О, пане. У батлейцы я яшчэ не быў. Цікава, паночку. О, чуеш? Музыка. Хіба што, можа, калядоўшчыкі ідуць? Ой, то хуценька пабеглі, будзем сустракаць. Эй, дзень добры ў хату вам, панам гаспадарам, пану Кубліцкаму, слаўнаму рыцару, пану Заблоцкаму, вельмі шляхоцкаму. Будзьце здаровыя, як дубы стогадовыя, будзьце харошыя, будзьце і з грошамі. Няхай рэпа родзіць, няхай чарачка ходзіць, няхай патэльня трашчыць, на ёй скварка пішчыць. Жадаем жа мы вам, панам гаспадарам, мець усяго даволі, а бяды ніколі. Каляду шануйце, каляду даруйце. Маеце ласачку, кіньце каўбасачку. Маеце грошыкаў, кіньце і грошыкаў. Кіньце хоць аладачку, шануйце калядачку. Го-го-го, каза, го-го, шэрая, паварочайся, не забывайся. Го-го-го, да печкі, выйдуць перапечкі. Го-го-го, да склепа, будзе поўны рэпы. Дзе каза рагом, там жыта стагом. Дзе каза топ-топ, там грошай сем коп. Дзе каза хвастом, там дукатаў 100. Дзе каза рагом, там блін з пірагом. Цягні, пан Кубліцкі, мёд, піва з паліцы, няхай пан Заблоцкі пачастуе клёцкай. Го-го-го, каза, го-го, шэрая! У-у-у! Ох ты! Ой! Ну і храпеў жа ж пан Заблоцкі, як трактар «Беларусь» на роднай глебе. Ага, добра, што пан цябе не чуў у сне. Слухай, выбачай, панове, канешне, але гэта мне прысніўся тэатр. Дык і мне батлейка снілася. Ой, ой, не, пане Заблоцкі, пане Кубліцкі, гэта быў не тэатр. А божа ж мой, чаго ж тут толькі няма? Цэлая гора гасцінцаў. Вось дык святы Мікола. Ой, глянь, а вон кош, а ў ім усё, што расце. А вось стол, кіўбасы, булкі, сала, цукеркі. Мама, бабуля. О! Ой, паночак, это, пане Кубліцкі, ну, а дзе дзедава стрэльба? Ай, дык это, калі воевали з этим, з гарбузом, дык згубілі. Да. А дзе гармата, што супраць этого гетмана воевали? А, зараз, зараз, паночку, зараз, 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 зараз. Чакай, чакай. Зараз трэба по такому. А! О! О, паночку! Е! Ху-ху! О! Ну что, паночак, давай-ка по такому поводу и стрельнем, и. Ой, нешта не атрымліваецца. Заржавела, мабыць. Чакай. А, і яшчэ раз. Ой! Не, не круціцца. А так. І так не круціцца, і так, і так, і. Эй. Ой. Не, паночку, не страляць! А ты! Што ж гэта робіцца? Заржавела. Ну, ай, і добра. А ўсё-таки гэта, неблага жыць у гэтым свеце, пане Кубліцкі. Ой, пане Заблоцкі, цяпер-то ўжо паверу, што святы Мікола ёсць. Ха, на каляды і не ў такое паверыш. Так, паночку, можа, гэтая гармата ўсё ж таки стрэльне? Эй, я! Я! А ўсім свеце, ага, пляскаючы на лоне, свяцілі ліхтарыкі ў савейным балоне. Са святам вас, мае дарагія! Добрых вам калядаў!